30гадовы жыхар аграгарадка Фашчаўка Шклоўскага района атрымаў 2 гады умоўна за захоўванне і распаўсюджванне парнаграфічных матэрыялаў. Ураджэнец Украіны размяшчаў на сваёй старонцы сацыяльнай сетцы ВКонтакте відэаролікі парнаграфічнага характару, за што быў асуджаны па артыкуле 343 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь. Выраб і распаўсюджванне парнаграфічных матэрыялаў або прадметаў парнаграфічнага характару ставіцца да злачынстваў супраць грамадскага парадку і грамадскай маральнасці. Распаўсюджванне – гэта размяшчэнне і перасоўванне інфармацыі, якая ўключае ў сябе матэрыялы парнаграфічнага зместу з дапамогай сацыяльных сетак і нават з тэлефона на тэлефон. В 2011 году гражданин для общения с другими людьми зарегистрировался в социальной сети ВКонтакте, глобальной компьютерной сети интернет. В последующем, в период с 3 марта 2011 года по 20 декабря 2018 года, гражданин, имея единый умысел, направленный на хранение с целью распространения и распространения порнографических материалов, разместил на своей персональной странице ВКонтакте и предоставил для ознакомления неопределенному кругу лиц ряд видеоматериалов. Например, в ноябре 2017 года, находясь по месту жительства в агрогородке Фащевка, гражданин решил побаловать себя очередным роликом порнографического характера. Во время просмотра социальной сети ВКонтакте при посещении одной из групп обнаружил видеоролик под названием «Мультфильм для взрослых» продолжительностью около 1,5 часа. Просмотрев данный ролик, гражданин обнаружил в нем сцены порнографического характера и с целью просмотра в дальнейшем, а также с целью просмотра и другими пользователями социальной сети разместил его на своей странице. Адзначым, што асуджаны меў магчымасць абмежаваць доступ іншых да сваёй персанальнай старонцы, размешчаным на ёй відэазапісах, у тым ліку парнаграфічнага характару. Аднак наўмысна не стаў таго рабіць, паколькі ведаў, што іх могуць праглядаць і іншыя карыстальнікі сацыяльнай сеткі. Приговором суда гражданину назначено наказание в виде лишения свободы сроком на 2 года с условным неприменением наказания, если он в течение 1 года испытательного срока не совершит новое преступление и будет выполнять возложенные на него обязанности.